Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Сёння, 3 красавіка, грамадская кампанія «Гавары праўду» выступіла з заявай, што няма чаго маніпуляваць з датамі правядзення выбараў і трэба, як яны выпадаюць, так і праводзіць. Маўляў, што не трэба скарачаць тэрміны паўнамоцтваў ні кіраўніка краіны, ні палаты прадстаўнікоў. Чым гэта можа пагражаць, чым не задавальняе «Гавары праўду» перанос тэрмінаў выбараў, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, а гэта сустаршыня «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыеў і сябра Рэспубліканскага савету «Гавары праўду» Сергей Вазняк. Прывітанне. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Пытанне да каго, не ведаю, можа быць, да Андрэя. Ўсё ж такі, чаму вы вырашылі выступіць з такой заявай? Чым вас не задавальняе перанос адных з выбараў на больш ранні тэрмін? Хутчэй пройдуць выбары, хутчэй, можа быць, вось Сергей Вазняк, альбо вы станеце дэпутатам палаты прадстаўнікоў. Ну, нас найперш не задавальняе тая маніпуляцыя, якая ідзе ўжо даўным-даўно, і ўладамі гэта робіцца наўмысна, што давайце мы будзем падзяляць гэтыя, раздзяляць гэтыя выбары. Прытым нармальнай прычыны не называецца, называюцца нейкія незразумелыя прычыны. Таму мы, і па-другое, мы лічым, што, ведаеце, што такое выбары для тых, хто зараз пры ўладзе? Гэта справаздача глобальная. Яны павінны сказаць: вось што я абяцаў, а вось што я зрабіў. І мы зараз бачым, што некаторыя ўжо нават пачалі свае новыя выбарчыя кампаніі, як бы быццам бы ўжо тэрмін ужо сканчаецца, да? І давайце я ўжо вам буду абяцаць, што будзе далей. Не. Давайте мы спачатку разбяремся, што зроблена за гэтыя 4 ці 5 год, адпаведна, у прэзідэнта і парламента, наадварот, да, у парламента і прэзідэнта. І пасля гэтага будзем вырашаць, абіраць гэтую ўладу, абіраць іншую ўладу. Мы за тое, чтобы вось такое было адказнае стаўленне да тэрміну. Ну і другое, а навошта ўвогуле агарод гарадзіць? У краіне все нормально. Я маю на ўвазе, што нейкіх таких экстранных ситуаций нема. Таму планова пагаршаецца эканоміка, я б так сказаў, да? Вось, таму як бы глобальна, калі ёсць сапраўдныя праблемы, то скажыце нам пра іх. Там пагрозы нейкія, незалежнасці, то скажыце, якія пагрозы, у чым яны, чаму трэба раней. А калі гэтага нічога няма, то давайце, як прапісана ў законе, ці разам, ці праз месяц, але выпрасуйце свой тэрмін і далей народ будзе абіраць. Сергей, есть что додать? Да. Есть еще технический аспект этой проблемы, потому что непонимание со сроками и выборов и с очередностью затрудняет подготовку к ним, понимаете? И вот кандидаты, которые, или политические силы, которые находятся вне власти, ты же планируешь, да, избирательную кампанию, ты планируешь выдвижение кандидатов, ты планируешь их обучение, значит, формирование команды, ну там целый цикл таких политтехнологичных вещей, которые необходимо сделать. И если я открываю Конституцию, я понимаю сроки, и я могу готовиться и к президентским выборам, и парламентским выборам, да, ну вот общественная организация «Говори правду», мы планируем выдвигать и кандидатов в президенты своего, и это будет не один кандидат в депутаты парламента, это будет много кандидатов в депутаты парламента, это будет десятки. Простей кажучи, не готова, да. Говори правду, и тому ось она выступает супрать. Нет, мы готовы, но ведь подготовка должна быть качественная. Это есть план подготовки, да. Я знаю дату выборов, и я тогда начинаю готовить. С того числа я делаю себе календарный план, на каком этапе я что должен сделать. Потому что провластные кандидаты, они могут этим манипулировать, они могут назначать даты, как это им удобнее. А любая альтернативная политическая сила, она может оказаться в менее выигрышной ситуации. Это тоже элемент манипуляции. Так я не зразумеў. Готова, говори правду, вось хоць сёння ўключацца ў перадвыбарчую барацьбу, ці не готовыя? У чым прычына? Кандыдатаў не паспелі сабраць, ці вы баіцеся там інша, што неяк там з эфірамі, ці з чым будуць праблемы? Зараз ідзе
уже другі набор школы кандыдата, да, гэта вось на першыя 15 былі выпушчаны там літаральна тыдзень таму, зараз ідуць яшчэ новыя 20 чалавек, рыхтуем трэці набор і праз інтэрнэт і ўсіх запрашаем. Далучайцесь для нас, калі хочаце паспрабаваць сябе ў якасці кандыдата ці назіральніка за выбарамі. Мы гатовыя ісці, Зміцер. Для мяне тут якраз такі пытанне адказнага стаўлення, і вось нам заўсёды кажуць пра палітычная стабільнасць. Палітычная стабільнасць. Ну, калі палітычная стабільнасць, то все павінна ісці па плане. Так? І зноў-такі, а калі не, тады давайце, кажыце нам. У чым рэальны сэнс? Бо сёння я пачуў толькі адзін аргумент ад гаспадарыні Ермошынай, якую ты недавно інтэрв'яваў. І яна сказала, што гэта будзе палітызаваць грамадства. Ну, па-першае, нічога кепскага не бачу ў тым, каб грамадства беларускае крыху больш палітызавалася. Яно настолькі дэпалітызаванае, што і гэта сёння замінае развіццю краіны. Па-другое, ведаеце, ну гэта некая ўнутраная задача даволі невялікая для ўлады, а не прычына, нагода, якая тычыцца ўсёй краіны для пераносу. Вот ведаеце, калі, напрыклад, у Брытаніі адбыўся Брэкзіт, да, і ўрад праз гэта сышоў у адстаўку, я разумею, чаму павінны быць датэрміновыя выбары, бо гэта кардынальная змена агульнай сітуацыі. А калі ў нас ідзе ўсё па плану, то давайте жыць по гэтаму плану. Сергей, вы думаеце, што калі раптам, ну, да прыкладу, возьмем зараз парламент, депутату палату прадстаўнікоў. Палата прадстаўнікоў і депутаты пайдуць гэтага склікання, пайдуць, ну, у адстаўку, назовем это так, на паўгады там ці на год раней, а будуць абіраць новых. Народ это заўважыць? Что пошли одни, пришли другие? Мы хотим, чтобы народ это заметил, потому что нужно формировать в стране политическую культуру. И каждый депутат, вообще любое должностное лицо, государственный служащий или депутат, должен отчитаться. Вот, вы меня избрали на 4 года, я 4 года назад вам то-то, то-то обещал, я вот это сделал, вот это я не сделал. Мы должны приучать людей, что депутаты всех уровней, но это не должно быть пустышкой, и они должны отчитываться перед людьми о проделанной работе. Это, конечно, доброе пожидание. Вы думаете, что коли вот прислухаются до вас и не будут переносить дату выборов, то депутаты гэтага скликания вот зробяць так, как сказал Сергей, пойдут справаздачу дадуть людям. Вот я зрабіў за 4 года, что обяцал, а вот коли 3,5 года, то я вот не зрабіў. Вот, ну ничего не зрабіў з того, что обяцал. Прыклад дзейнасці «Гавары праўду» на месцах якраз паказвае, што там, дзе мы праводзім актыўныя мясцовыя кампаніі, там, дзе мы пастаянна грукаемся ў дзверы гэтага дэпутата, ён значна больш дысцыплінаваны у справаздачах перад грамадствам і ўвогуле ў камунікацыі з грамадствам, у працы сваіх тэлефонаў грамадскіх прыемных, у асабістым прыеме, чым там, дзе нас няма. Бо, ведаеце, дысцыпліна палітыка, яна... А вы ёсць ва ўсіх 110 акругах? Не, нас няма паўсюль, мы ёсць сёння у 30 раёнах, это прыкладна 50 акругоў Беларусі, вось, дзе мы реально там і працуем на сённяшні дзень, і сплануем вылучаць зноў-такі нашых кандыдатаў. Але я што хочу сказаць? Вось гэтая палітычная культура, пра якую сказаў Сергей, яна гэта не дар небес, да? Гэта тое, што выпрацоўваецца праз з аднаго боку намаганні грамадства, грамадскай супольнасці мясцовай, якая ідзе да кандыдата, я недавно был у Калодзішах, да, дзе увесь райсполком прыехаў, каб правесці сустрэчу з жыхарамі. А мне пасля гэтага патэлефанавалі, пасля гэтага патэлефанавалі з іншых раёнаў, кажуць: ой, вы так класна зрабілі, што зарганізавалі гэта, а як нам зрабіць? Мы ўжо 3 гады не можам дагрукацца. Дык бо гэтыя каладзішанцы працуюць з гэтай уладай, яны там замардавалі так, што тыя прыехалі са справаздачай. Тое самае з дэпутатамі. Калі вы не ведаеце імя, калі вы не грукаецесь, калі вы не паказваеце дэпутату, што ён павінен перад вами справаздачацца і на вас працаваць, ён з задавальненнем гэтага будзе пазбягаць. Гэта ўсё выдатна, але я не разумею, вот як на вот гэтую ўсю сітуацыю, на актыўнасць грамадзян, на іх супрацу з дэпутатам паўплывае змена перанос ці не перанос выбараў. Што ёсць, то ёсць. Дзе-то працуюць, дзе-то не працуюць, дзе-то увогуле большасць людзей не ведае, як завуць іхняга дэпутата. І не што? Нужно относиться к депутату палаты и вообще парламенту как к пустышке, да? Это тоже государственный орган.
у него есть прописанные в Конституции полномочия, срок действий. И тут кто-то там кулуарно решает, что мы их там на год раньше будем или на полгода раньше. И туда. То есть вот сразу, ну, они и так-то не очень у нас заметное место, да, в политической системе государства, фактически занимают. А тут еще начинается там манипуляция, и мы же показываем обществу, что парламент – это вообще ерунда. Не спрашивая. Одно дело, когда парламент принимает решение о самороспуске по каким-то там политическим причинам, и сами это заявляют, да? А тут же их же указом президента новые выборы назначатся депутатов. Другая история, Палата представителей по Конституции назначает выборы президента. Но все равно же все же будем понимать, если будет перенесен срок, это не будет ни их решение, ни депутатов Палаты представителей. Это будет решение, навязанное им сверху. Нужно, чтобы государственные органы, президент, правительство, парламент, органы местного управления, самоуправления выглядели в общественном сознании достойно, самодостаточно, как это прописано в Конституции хотя бы. Так это от них залежит. Безусловно, и мы будем добиваться, мы поэтому и требуем от Палаты представителей, от президента, которые назначают выборы друг друга, да, проведите все в соответствии с Конституцией. Или в один день, у вас там сроки заканчиваются в месяц, или одни за одними, но делайте это в 2020 году, как положено. Уявим себе ситуацию. Вы приходите там до Андрейченки, спикера парламенту, и кажете, мы потребуем, как вас поважали. А как вас поважали, не дозвольте переносить... Разогнать раньше времени. Да, разогнать ранее часу. Як ви думаєте, Андрейченко скаже, і я хочу, от я згодна з тобою, Дмитрий, от так і зробимо. Президент хоче, але йому рукнув кулаком по столі і скажу, ні. Не выключаю такого. Але менавіта таму, што гэта можа паставіць пад рызыку кар'еру спадара Андрейченка, не буду нават яму гэтага прапаноўваць. І мы гэтага ў нашай заяве не прапаноўвалі. Мы выказалі наше бачанне як палітычнай сілы, як павінна быць у цывілізаванай еўрапейскай краіне, дзе ёсць парламент, дзе ёсць прэзідэнт, дзе ёсць канстытуцыя, якую мы недавно 25годдзя, да, 25годдзя справілі. І мы кажам яшчэ раз, паважайце Конституцию, паважайце законы. Нема сёння нагоды, давайте проводить у час. Сам президент недавно падчас, падаецца, большой размовы, здесь Сергей был, так? И Змитер так само. И Змитер, да, вось. Бачыце, вас запрашаюць, вы что вы меня пытаете? Вы все сами павінны уже ведаць после такой размовы. Але ён сказал, что нема ніякай нагоды для там пэўнай спешкі з гэтым пытаннем. Так вось мы кажам, давайте не спяшайцеся, давайте ці ў один дзень, ці нават законодаўства дазваляе там не распускаць гэтыя камісіі, а зрабіць усе аднымі камісіямі там месяц праз месяц. Усё роўна гэта, яшчэ раз кажу, гэта заява, каб паказаць, вось так павінна быць, калі мы кажам, што мы прававая дэмакратычная дзяржава і хочам да гэтага імкнуцца і адпавядаць. А калі мы праз нейкія ўнутраныя, нават незразумелыя грамадству нагоды пачынаем гульню з гэтымі выбарамі, то мы насамрэч і ствараем пагрозы сваімі рукамі для таго сацыяльнага міра і спакою, пра які быццам бы ўсе так дбаюць. Бо што думае звычайны чалавек? Вось ты кажаш заўважыць, не заўважыць. Я далейшы лічу, што калі, напрыклад, прэзідэнцкія выбары будуць на месяц раней, на год раней, то гэта людзі заўважаць. І пачнуцца ўжо тады інсінуацыі і пра расійскі захоп, і пра ўсё, што заўгодна. Да? Навошта нам гэта патрэбна? Не патрэбна. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Нагадаю, сумесный стрим Еврорадио и Е-промовы. Андрей Дмитриев, Сергей Возняк. У нас у студии Дмитрий Лукашук, працуя ля микрофона. Мы встретимся там, где влюбленные ждут своей участи. Мы будем две светлые полупрозрачные сущности, беспечные странники, яркие вспышки сознания в центре всего мироздания. Над нами не властны ни сумерки, ни обстоятельства. Я чувствую это, и мне не нужны доказательства. Мы светимся нежно от каждого прикосновения, где-то в другом измерении. В прошлом столетии странно мы встретились.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, студыю Ольга Міскевіч. Каротка пра асноўныя падзеі. Грамадскае аб'яднанне «Гавары праўду» выступіла супраць датэрміновых выбараў, якія паводле актывістаў прывядуць да скарачэння тэрмінаў паўнамоцтваў прэзідэнта і парламента. «Гавары праўду» заклікала кіраўніка Беларусі, Палату прадстаўнікоў і ЦВК не маніпуляваць з датай выбараў. Пра гэта гаворыцца ў заяве, якая размешчана на сайце арганізацыі. У жывым эфіры Еўрарадыо сябра рэспубліканскага савета «Гавары праўду» Сергей Возняк патлумачыў нашаму журналісту Дмітру Лукашуку, чаму арганізацыя выступае супраць правядзення выбараў сёлета. Общественная организация «Говори правду», мы планируем выдвигать и кандидата в президенты своего, и это будет не один кандидат в депутаты парламента, это будет много кандидатов в депутаты парламента, это будет десятки. Простей кажучи, не готова «Говори правду», и тому ось она выступает супраць. Нет, мы готовы, но ведь подготовка должна быть качественная. Адразу пасля выпуску навін Дміцер Лукашук працягне размову з прадстаўнікамі «Гавары праўду» Андрэем Дмітриевым і Сергеем Возняком. На турніры юных матэматыкаў у Санкт-Петербургу вучні 29-й гімназіі сталіцы ў складзе зборнай каманды занялі прызавое месца. Як паведамляе блогер Эдуард Пальчыц, на ўзнагароджанне гімназісты выйшлі пад нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам. На нашым сайце euraradio.fm можна паглядзець здымкі з турніра, які быў арганізаваны расійскім фондам «Час навукі». У рэйтынгу Global Cyber Security Index 2018, які склалі эксперты Міжнароднага саюза электрасувязі, Беларусь заняла 69-е месца сярод усіх краін. Першае месца займаюць Великабрытанія, США, Францыя і Літва. Ольга Міскевіч, служба інфармацыі. Euraradio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. У студыі працуе Дміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, сустаршынёй кампаніі «Гавары праўду» Андрэем Дмітриевым і сябрам рэспубліканскага савету гэтага ж аб'яднання Сергеем Возняком мы абмяркоўваем сённяшнюю заяву «Гавары праўду», дзе яны запатрабавалі не пераносіць выбары на больш ранні тэрмін. Андрей, вот чытаючы гэтую заяву, у мяне склалася ўражанне, што вы нібыта папярэджваеце ўлады, што калі яны ўсё ж такі надумаюцца адну з выбарчых кампаній, ці там прэзідэнцкія, ці там парламенцкія выбары перанесці на больш ранні тэрмін, то магчымы, нават немагчымы, але фактычна непазбежны палітычны калапс у нашай краіне. Такой наўпроставай сувязі няма, але я, безумоўна, зараз бачу такія кепскія прыкметы магчымага паўтора 10-го года. І лічу, што гэта з'яўляецца сур'ёзнай пагрозай сёння, адной з самых сур'ёзных пагрозаў надыходзячых прэзідэнцкіх выбараў. Бо калі мы... Чакай, вот все ж таки больш падрабязна. Паўтора 2010 года, тут можна пералічыць шмат чаго там. 10 кандыдатаў, подпісы сабраныя, якія аказаліся не сабраныя, 100 тысяч, разгон на плошчы, відэаінтэрв'ю Дмітриева паўтор, там ці што? Нічога з гэтага не хацелася паўтараць, шчыра скажу. Але кажу, безумоўна, пра сітуацыю, калі за умоўна 7 хвілін нас адкінулі тады на 7 год. Калі ад пачатку была, калі вы памяці, такая адносная лібералізацыя з Захадам, паралельна шло такое паступовае напружанне сітуацыі з Расіяй, і мы бачылі ўсё больш і больш нервовую рэакцыю ўлады, і ў выніку мы бачылі, як улада не стрымалася, калі выйшлі людзі, і далей мы толькі 5 год патрацілі на тое, каб хаця б крыху вярнуцца назад, хаця б крыху адваяваць там базавыя правы чалавека, хаця б крыху адваяваць стасункі з Европай. І мне падаецца, што сёння існуе, ёсць вельмі падобныя такія захады, звязаныя і з паводзінамі, напрыклад, сілавікоў, калі людзей затрымоўваюць незразумела за што. І калі ёсць такая ж сітуацыя Захад-Расія, і зразумела, што не ўсім хочацца, каб гэта развівалася ў такім накірунку. І таксама вельмі важна разумець, што калі ў 15-м годзе украінская сітуацыя была такім моцным стрымліваючым фактарам, і людзі проста сапраўды баяліся і вайны, і
крыві, то сёння, ну, умоўна кажучы, грамадства ўжо прызвычаілася, уже гэта ідзе і ідзе, актыўных баявых дзеянняў не вядзецца, і зразумела, эканоміка пагаршаецца, стан пагаршаецца, трэба ехаць працаваць па-за межы. Я могу сказать, што мы размаўляем вельмі шмат з людзьмі ў рэгіёнах. Я могу шчыра сказаць, што незадаволеных сітуацый даволі шмат. Чакай, Андрей, вот все ж таки ты вот мяне так вот узбударажыў, то атрымліваецца так, што калі прэзідэнцкія, да прыкладу, выбары пройдуць у жніўні 2020 года, то ўсё будзе спакойна, а калі яны пройдуць у там снежні, там, скажем, студзені 2019 года, то гэта пагроза паўтору плошчы 2010. Нема такой наўпроставай сувязі, але безумоўна, чым больш мы просто прытрымліваемся графіка без ніякіх такіх скокаў з незразумелых для грамадства прычынаў, тым гэта спакойней праходзіць. Калі грамадства адчувае, што чамусьці ўлада заварушылася і зрабіла на выбары год раней, а можа будзе яшчэ горш, а можа мы нічога не ведаем, все гэта яшчэ больш падвышае ўзровень істэрыі, а мы ведаем, што наша ўлада закрытая, яна ніколі нармальна не кажа, у чым праблема, яна сама яшчэ часта падлівае гэтага алею ў агонь. Таму я таксама лічу, што гэта адна з такіх момантаў, што давайте рабіць у часе. Але агулам, кажу, для ўсіх, хто зараз ідзе удзельнічаць у выбарах, мы ўсе павінны разумець, што сёння у паўторы вось той кепскай часткі 10-го года, я думаю, не зацікаўлены усе рэфарматары у Беларусі, усе адэкватныя людзі ў Беларусі, неважна, з якога боку яны знаходзяцца, і з боку ўлады, і з боку апазіцыі. Сергей, вы згодныя з этим? Что будзе вот такое у грамадстве успрыняццё пераносу адных з выборов? Как минимум будет непонятно. Власть не сможет объяснить причину. Нужно объяснить причину, почему я провожу выборы там на год или на полгода раньше. Да, боже мой, народ что скажа? Беларускай звычайнай завядзёнцы скажа, а может так и трэба? Народ по-разному скажет, есть разные люди, есть разные реакции. В 2015 году президентские выборы проводились в конституционные сроки, да? Был декабрь 2010 года, а в 2015 году, сентябрь или октябрь? Октябрь, по-моему, был. 11 октября или 11 сентября были выборы, я забыл уже. 11 сентября это был 11 октября, наверное, да. То есть все проходило по конституционным срокам, понятно. Если ты переносишь выборы раньше, должно для общества прозвучать внятное объяснение, чем это вызвано. 11 снежня были выборы в 2010 году. Ну, не важно. Да, декабря был, 19 декабря. Да, 19. 19 декабря в 2010 году, а 11 октября это в 2015. Вот что нужно, потому что а так срок будет перенесен, никакого объяснения, начнутся манипуляции, начнется непонимание. Чем это вызвано? Угрозой Запада, угрозой России, угрозой того, что у нас завтра тут опять девальвация какая-то там очередная. И бог знает что. Или объясните тогда, объясните, почему раньше, или проводите в конституционный срок. Так Ярмошина уже растлумачила, тяжко будет выборчим комиссиям працаваць. В один день? Это ерунда, это не это неправда. Вот это как раз таки незразумелое для грамадства. Пытанне, у чым цяжкасць, надо ў 2 разы болей бюлетэняў надрукаваць. Больш того, гэта яшчэ эканомія дзяржаўных сродкаў. В один день проводили, таму гэта нармальна. Посчитает. Плюс яшчэ, тут же могуць быць і маніпуляцыі, бо мы зараз бачым, як нейкі там тэлеграм-канал можа на вушы паставіць тут всю ідэалагічную вертыкаль. Аднім нейкім паведамленнем. Усе ўжо гэта абмяркоўваюць на ўзроўні МЗС і прэзідэнта. Таму мы разумеем, што гэта таксама і з гэтага боку маніпуляцыі могуць быць. З розных бакоў сёння недарэчны такі перанос і неправільны. Але яшчэ раз кажу, гэта палітычнае такое пытанне. І галоўнае для нас ўсё ж такі тут, каб і прэзідэнт, і палата прадстаўнікоў цалкам выпрацавалі і цалкам адказвалі за тое, што яны абяцалі папярэдне у сваіх праграмах. Бо менавіта мы як апазіцыя, выбачай, менавіта мы як апазіцыя і кантралюем гэта і будзем пра гэта казаць. Што ці стала нам лепш жыць за гэтыя 4 гады? Ці тое, што нам абяцалі і адны і другія зрабіць, ці яны гэта зрабілі? Я не хачу, каб я ў сваёй акрузе ў Дзяржынску сказаў так, нам абяцалі тут, выбачай, пабудаваць, напрыклад, там дзіцячы садок, а зараз мне будут сказать, я был только 3 года, там, не поспел, это у меня был план на 4 года. Не, нифига, отказывай за то, что обещал по полной.
Я сомневаюсь, что будет такое ставление, потому что колькі гадоў тому нам обещали усім по 500. И по 1000 обещали, и все такое. Ну, хорошо, мы знаем, что не выконали, ну и знаем, что? Можем оценивать того, кто обещал. Але по 500 его. с мемом, да? Да, ну и 86% этом... проголосовавших оценили, все нормально. Ну, мы ж разумеем... Не знаем, откуда у тебя такие цифры. Это просто уплыв с стрыму з Ярмошиной. Ну да, у нас другие цифры есть про проголосовав. Карацей, вы попередживаете уладу, что лепей не баловаться, не манипулировать с выборами, потому что невядомо, як отгукнется. Улада насторожилась. Вы чекаете, что... И отказывает за свои обещания. Что прислухаются? Это уже их. Это к ним вопрос. Это их справа. Прислуховываться тени. Они контролируют ситуацию в стране, у них есть полномочия назначения выборов, в том числе и раньше срока. Ну, это будет их решение. Ну и мы зараз гэта ж адмыслова зрабілі, бо мы разумеем, што прэзідэнт будзе казаць пра гэта падчас свайго звароту да палаты прадстаўнікоў і народу Беларусі. Ну і таксама важна, каб гэта была зразумелая пазіцыя, і мне, дарэчы, я лічу, што важна, каб і дэмакратычная супольнасць таксама выказала сваю пазіцыю да гэтага, а не проста чакала, што нам там прынясуць. Зразумела, што калі прэзідэнт скажа, што так, выбары палаты прадстаўнікоў там у гэтым лістападзе, ці нават заўтра, гавары праўду, нават заўтра будзе вылучаць кандыдатаў, 50 чалавек пойдуць, будуць збіраць подпісы, будуць весці кампаніі, мы да гэтага гатовы, і зараз праз інтэрнэт збіраем людзей, і будзе яшчэ больш, але ўсё роўна гэта ўжо як бы у нашай краіне, дзе ўжо пэўная палітычная практыка склалася, мне падаецца, недарэчна. Ну, я буду з цікавасцю слухаць кіраўніка краіны яго паслання. Думаю, ён павінен сказаць, вот, хоць Дмітрыеў і гавары праўду мяне папярэджвалі, але я ўсё ж таки вырашыў. Ягонае права. Ну, зато вы потым будете мець магчымасць сказаць, а мы папярэджвалі. Калі раптам что там, калапс там. Или наоборот, он скажет, послушал я Дмитрия и Возняка и решил провести выборы в соответствии с конституционными сроками. Нема мне куды спяшацца. Да. Услу знаем. Яму-то нема куды спяшацца, ну і вам дадатковы час, да? І нам дадатковы час. Згодны. Я не бачу ў гэтым нічога кепска. Я тут, насамрэч, для нас нема тут некага там дадатковы. Это не критичная Это не проблема, критичнае пытанне менавіта тут, як бы, да? Гэта палітычнае пытанне. І мы выказалі сваю палітычную пазіцыю. Я думаю так, паколькі да гэтага часу невядома, якія выбары, калі перанясуць, то якія з іх перанясуць, магчыма, прэзідэнцкія, а тут жа сітуацыя такая, да гэтага часу нам расказваюць, што Дмітрыеў з Караткевіч не вызначыліся, хто з іх пойдзе на прэзідэнцкую кампанію, а хто на парламенцкую. І атрымліваецца так, што калі прэзідэнцкая будзе раней, а яны да гэтага часу не вызначыліся, яны не паспяваюць. Вот такая і заява, як вынік. Па-першае, і я, і Тацяна, мы пойдзем на парламенцкія выбары. Мы тут нема чаго дзяліць, акругоў хапае. По-другое, мы ўжо фактычна ад пачатку мінулых мясцовых выбараў у мінулым годзе пачалі рыхтавацца да кампаніі і будаваць структуру і працаваць так, каб быць гатовымі збіраць 100 000 подпісаў. Мы сказалі, што мы гэта будзем рабіць самастойна. І таму на сённяшні дзень мы робім стаўку і аснову ў гэтым на падрыхтоўку менавіта парламенцкай кампаніі, парламенцкіх кандыдатаў, бо менавіта яны становяцца, калі прэзідэнцкая кампанія первая, кіраўнікамі штабоў мясцовых, якія і на сябе працуюць, да, і мы на іх працуем, каб іх твары былі вядомыя, мясцовыя лідары, але і каб мы сабралі подпісы. Калі ж прэзідэнцкая, ну, как першая, калі парламенцкая першая, то мы гатовы да парламенцкай, бо гатовыя людзі, а пасля яны становяцца ўжо камандай на прэзідэнцкія выбары. Галоўнае сёння для нас, чтобы праз гэтыя выбары і першыя, і другія, мы показалі тую праграмную альтэрнатыву, над якой мы зараз працуем і плануем увосень такі мерапрыемства з гэтай нагоды. І другое, гэта каб паставіць пэўныя вельмі канкрэтныя пытанні, якія праз гэтыя выбары, асабліва праз прэзідэнцкія, калі грамадства гэта чуе, вырашыць пэўныя пытанні. Напрыклад, нядаўна прайшоў круглы стол Беларусь Security Block на тое, што як праз выбары можна вырашыць пытанне дзедаўшчыны.
так у гэтую пятніцу той самы беларускі блок робіць тое самае па міліцыі. Мы возьмем вось такімі дыскусіямі, ахопім усе галоўныя галіны ў грамадстве і пойдзем на выбары з такімі прапановамі, якія павінны будзе ўлічваць неважно, хто стане прэзідэнтам, неважно, хто абярэцца, а мы будзем кантраляваць, каб гэта было зроблена, і каб дэкрэт тоніяцкі не працаваў ці быў адменены, і каб канкрэтныя пытанні, якія сёння не даюць развівацца грамадству, ўсё ж такі пачаліся рухацца наперад. Сергей, ну вот гэты хитрый вельмі, не ответил на вопрос, хитрый политик, да, так вот пройдоха, так кажуть у народе. Осторожнее со словами. Вот, вы человек, як коммунист, все ж таки вот не можете не сказать неправду. Кто из них двоих все ж таки пойдет на президентскую кампанию? Короткевич или Дмитриев? Я могу сказать, что у меня есть личное предпочтение, кто должен идти от «Говори правду» кандидатом в президенты. И зараз я вам их озвучу. И я назову это свое предпочтение на большом съезде или конференции национальном «Говори правду», когда мы будем этот вопрос решать. Этот вопрос будет решаться внутри нашей организации. Вот. Но работу мы свою сейчас строим таким образом, чтобы структура была готова собрать 100 тысяч подписей и провести эффективную избирательную кампанию вне связи с конкретным кандидатом. Вот для нас это сейчас важнее. Мы просто, и нас тоже люди внутри спрашивают, так кто все-таки пойдет, там, руководители региональных организаций, и я им лично отвечаю: ребята, не об этом думайте, а думайте о том, чтобы ты в своем районе собрал там 5-10 тысяч подписей. Неважно, кто пойдет. За кандидата «Говори правду». Если честно сказать, то решение внутри организации такое на сегодня еще не принято. Угу. Говорит, у меня есть вот свои... Личное предпочтение. Да. Я проголосую за определенного кандидата. Есть имя, и это имя – это Возняк. Я не имею права быть кандидатом в президенты, я не родился на территории Беларуси. Это точно будет не Возняк. Вот, от «Говори правду» Возняк не будет кандидатом в президенты. Уже есть один ответ, что это не будет Возняк. Не, ну мы ж глядзім на тое, што будзе з іншымі. Хто з тых, хто сёння заявіў, дойдзе хаця б да там аб'явы ўжо сапраўдныя, калі будуць выбары аб'яўлены. Але мы рыхтуемся, і у гэтай падрыхтоўкі галоўнае не імя. Я разумею, што журналістам яно самае галоўнае, але мы ўжо правялі 2 прэзідэнцкія кампаніі. Мы, як ніхто іншы ў Беларусі, умеем рабіць іх самастойна і разумеем, што гэта азначае. І павер, як я кіраваў гэтымі абодвумі кампаніямі, скажу, што галоўнае, наколькі арганізацыя гатовая ў самым нізе, наколькі хапае людзей, наколькі людзі матываваны, наколькі структуры падрыхтаваны. І мы за апошнія 2 гады, пачынаючы ад рэгістрацыі ўсіх абласных структураў «Говори правду» афіцыйнай да будаўніцтва 30 рэгіянальных структур, мы вось проста ідзем, улічваючы нашы памылкі, якія заўсёды ёсць, ідзем крок за крокам, каб быць гатовымі вылучаць кандыдата самастойна, бо гэта было, дарэчы, рашэнне наша там у 16 годзе, і каб быць гатовымі годна прадстаўляць альтэрнатыву у Рэспублікі Беларусь. Дзякуй вялікі. Ну, будзем думаць, што прыслухаюцца ўлады, і каб не дапусціць палітычнага калапсу, апакаліпсісу і хаоса у нашей краіне, яны прыслухаюцца да меркавання. Лучше перебдзець, чым не дабдзець. Таму як бы тут тое самае. Да, карацей кажучы, не бдзіце, ўсё будзе добра. Дзякуй вялікі, Сергей Возняк, Андрей Дмитриев, Дмитрий Лукашук былі ў студыі. Слухайце, о 17 гадзіне у нас у гасцях магілёўскія рокеры, ці ўжо не рокеры, а Кута.